Історія жіночих імен. Історія жіночих імен. Історія жіночих імен. Гісторыя жаночых імёнаў. Мода на імёны пастаянна мяняецца, і так лёгка страціць сувязь з тым, што стаіць за родным гучаннем. Нашы імёны – гэта адлюстраванне культуры, гісторыі, надзей і мараў, якія укладалі ў іх нашы продкі. Імя фармуе асобу і можа нават вызначыць будучы лёс. У кожным зашыфраваны цэлы свет, свет легенд і міфаў, рэлігійных вераванняў і гістарычных падзей. Мы пачынаем падарожжа ў часе, каб раскрыць таямніцы жаночых імёнаў. Пачнём, канешне ж, з самага знакамітага і вядомага беларускага жаночага імені – Алеся. Гэта імя загадкавае, бо дакладна невядома, адкуль яно ўзнікла. Большасць даследаванняў сыходзіцца ў меркаванні, што імя Алеся мае стараславянскія карані і паходзіць ад імя Лясана, што значыць лясная, якая жыве ў лесе. Па іншай версіі імя з'яўляецца спрошчаным ад старажытна-грэчаскага Аляксандра і ў гэтым выпадку азначае абаронца, тая, што аберагае людзей. У беларускай культуры гэтае імя асацыюецца з гераіняй аповесці Купрына і вядомай песняй ансамбля «Сябры». Історія жаночих імён. Алеся, Леся, Лясана, Лесі, Лясюня, Лясюша, Леська, Алеська. Менавіта так называюць уладальніц гэтага прыгожага і мілагучнага імені. Жанчына, якая мае імя Алеся, моцная, сціплая і высакародная натура. Яна адрозніваецца дабрынёй і спагадлівасцю, умее спачуваць і суперажываць. Такая дзяўчына крыўды не даруе. Часам здаецца, што перад Лесей адкрываюцца дарогі ў любых сферах дзейнасці. Асабліва такім дзяўчатам падабаюцца зносіны з людзьмі. Працавітасць, адказнасць і упартасць – асноўныя рысы яе характару. Больш за 200 гродзінак носіць гэта цудоўнае імя. У мінулым годзе ў горадзе зарэгістравана 7 юных Алесь. Історія жаночих